У Беларусі працягваецца профілактычная акцыя «Даі, захавай сабе жыццё». Яна накіраваная на папярэджанне ДТЗ з удзелам пешаходаў, папулярызацыю выкарыстання флікераў і камізэлек павышанай бачнасці. У рамках акцыі супрацоўнікі абласной дзяржаўтаінспекцыі правілі рэйд на тэрыторыі Гомельскага района, падчас якога ўручалі святлоадбівальныя элементы пешаходам і велосипедыстам, а таксама тлумачылі наступствы грэбаваннямі правілаў у цёмны час сутак і ва ўмовах дрэннай бачнасці. Працяг тэмы ў наступным сюжэце. Рэйд пачынаецца з пачаткам змяркання ў 18 гадзін. Час, калі моладзь выходзіць гуляць, а рабочыя вяртаюцца дадому. Першы, каго спыняе інспектар, велосипедыст, едзе прама па праезнай частцы. З мужчынай праводзіць тлумачальную гутарку. На пытанне, чаму ён рухаецца без флікера, упэўнена адказвае: яшчэ светла, а ў цёмны час сутак я не езджу. Велааматару нагадваюць, што такая бестурботнасць можа скончыцца трагедыяй. Наступныя ў поле зроку інспектараў падлеткі, хлопец і дзяўчына. У яе флікер патёрты і старэнькі, аднак ёсць, а вось у хлопца адсутнічае. Інспектары праводзяць гутарку з дзецьмі і дораць флікеры. Праз 40 хвілін з пачатку рэйда становіцца зусім цёмна, і пешаходы ўжо непрыкметныя на дарозе. Прама насустраж супрацоўнікам ДАІ ідзе дзяўчына. Флікер трымае ў руцэ. На пытанне чаму, адказвае, што тут машыны ездзяць нечаста і неабходнасці ў святлоадбівальных элементах няма. Праз некалькі хвілін праходзяць 4 школьніцы, усе без флікераў. Інспектары дораць ім элементы, а дзяўчаты абяцаюць их не сдымать. Будем каждый день носить, на 100% будем ответственными. Вы знаете, для чего нужны фликеры? Чтобы быть во время ночи, ну, когда в темное время суток видимыми. Наступны, каго спыняюць, велосипедыст. Яго з цяжкасцю ўбачылі ў цемры нават інспектары. Па правілах, у цёмны час сутак велосипедыст павінен перасоўвацца ў камізэльцы, а свой транспартны сродак абазначыць святлоадбівальнікамі. З мужчыны праводзяць гутарку і дораць яму камізэльку. Цяпер яго будзе бачна здалёк. Сёння сотрудники госавтоинспекции провели рейд в рамках республиканской профилактической акции под названием «Сохрани себе жизнь». В рамках рейда выехали на территории Гомельского района, где много пешеходов, велосипедистов передвигаются по проезжей части дороги. Соответственно, вероятен большой риск наезда на них в темное время суток. К сожалению, не все пешеходы были обозначены световозвращающими элементами. Этим пешеходам вручали фликеры, жилеты повышенной видимости, а также давали рекомендации по движению в темное время суток. Інспектары нагадваюць, за перамяшчэнне без флікера ў цёмны час сутак пешаходам і велосипедыстам пагражае адміністрацыйная адказнасць у выглядзе папярэджання або штрафу ад 1 до 3 базавых велічынь. Калі чалавек знаходзіцца ў нецвярозым стане, то штраф павялічыцца ад 3 до 5 базавых велічынь. Вераніка Гамзюкова, Сергей Нігеревіч, Андрей Іваноў, телерадыёкампанія Гомель.